Прывітанне, Евгений. Прывітанне. Дзень добры, гаспадарства. Апошнія дні адразу некалькі высокапастаўленых асобаў. Рута, Буданов, прэзідэнт Украіны Зеленскі узгадалі Беларусь у кантэксце вайны. Як быццам бы нічога не змянілася для такога назіральніка. Але мы бачым, што нейкая эскалацыя, нейкая рыторыка больш такая вострая і жорсткая. Ці сапраўды з'явіліся, Евген, ці ты бачыш, як эксперт-назіральнік, нейкія новыя рызыкі, ці гэта хутчэй рэакцыя на, не ведаю, там, інфармацыю, выведак, нейкіх там канкрэтных падзеяў, незаўважных вонкаў. Што вядома па гэтай справе? Што там адбываецца? Добра. Пытанне робам, што вядома. Так, вядома, канечне, вельмі мала. Уласна кажучы, тут у першую чаргу нават не столькі выказвання, можа, Буданова, Руты, Зеленска, колькі Трампа выказвання, так? Усё будзіла на гэтым тыдні проста усе аналітычныя розумы. Но з Трампам усе ведаюць, якая праблема, што сёння ён кажа адно, заўтра іншае, тым не менш. Прычым, Евген, нават, можа быць, раніцай адно, вечарам іншае, як было зарана. Бывае, мы нават ведаем такія тыпажы палітыкаў, так? Сустракаліся за 30 з лішкам год. Але, тым не менш, гэта ўсё ж такі адлюстраванне тых пераменаў, якія адбываюцца у нашым рэгіёне. І зноўку, калі мы параўнаем з тым, што вось тая размова, якая была у Белым доме, памятаеце, калі пра карты размаўлялі, што няма ў цябе картаў, а тут, аказваецца, з'явіліся карты, і мы гатовы паддаць новыя. Вось гэта такі сігнал, скажем так, істотны для зноўку не толькі Украіны, усяго нашага рэгіёну, бо пачынае прыходзіць нейкае разуменне, што Расія гэта не той партнер, з якім можна мець справу, які, уласна кажучы, упарта ідзе да сваіх вось нейкіх мэтаў, і гэтыя мэты вельмі так стаяць успоперак мэтам усяго астатняга чалавецтва збольшага. Но што тычыцца зменаў менавіта адносна Беларусі, тут таксама немагчыма не заўважыць пазітыву, бо мы ў павесцы. Вось ніколі такога не было, і зноў мы ў павесцы. Але наколькі, ці насамрэч вось гэтыя акалічнасці, гэтыя павесткі, яны пазітыўныя для нас? Скажам так, тут ёсць яшчэ куды працаваць. Бо пачынае з'яўляцца разуменне ў еўрапейцаў, што Беларусь усё ж такі гэта там не проста тэрыторыя, так, як любяць рускія казаць. Вось гэта Мельніченка, так, у The Economist апублікаваў свае ідэйкі наконт новага парадку ў Еўропе. Там няма размова пра народы, там ёсць размова пра тэрыторыю. Дзякуй Богу, вось цяпер Еўропа глядзіць на Беларусь не проста як на тэрыторыю, а як на краіну, як на 9 мільёнаў чалавек з лішкам, якія могуць быць рэсурсам ці для таго, ці для іншага. Вось можна пакінуць гэтыя 9 мільёнаў Расіі, но самі разумееце, так? Вось проста з панскага пляча раз беларусаў... Мы не згодныя, адразу кажам. Дзякуй Богу, еўрапейцы таксама пачынаюць сцяміць, што не, і мы, еўрапейцы, з гэтым не згодныя. Тут што-то не так. Калі людзі могуць быць нашымі, навошта іх аддаваць? Насуперак іх неволі. Сапраўды, прычым яны не могуць быць нашай. Мы, в прынцыпе, беларуская нацыя, яна частка еўрапейскай цывілізацыі, і як ты не круці, мы навітам гэтым адрозніваемся ад нашых больш усходніх суседзяў. Глядзіце, як круцяць. Цяпер жа падчышчаюць вось тую самую тэрыторыю, і то пакістанцы, то узбекі. Прыязджайце сем'ямі, сяліцеся, жывіце. А яны не едуць. Вось у гэтым, конечно, наша перспектыва. Дарэчы, я ўспамінаў, што ж казалі апошнім часам палітыкі, і успомніў, што вельмі спадабалася, як Трамп так сціпла пахваліў Владзіміра Зеленскага. Владзімір некепска ўжо спраўляецца з вайной. І, дарэчы, настолькі некепска спраўляецца з вайной, што вось гэта гісторыя там з рэтрансляторамі. Так рубам паставіў, што, кажуць, яны не проста адключаны, а некаторыя эксперты казалі, што яны нават знішчаныя, і ніхто нідзе нікому нічога. І вось удзел ці не ўдзел Беларусі ў вайне, вось ён ёсць, які ёсць. Суагрэсар Лукашенка, яго хлопцы там нешта недзе памагалі, але дэ-факта і нават дэ-юрэ, мы не ўдзельнічалі ў вайне ўжо так напрамую.
Ці доўга яшчэ гэта стан можа захавацца, ці цягнуць яго? Наконт неўдзелу тут пытаннечка хутчэй да юрыстаў будзе Ну, міжнародных. добра, я не юрыст. Мне здаецца, што Я яшчэ не таксама, такі. і там, канешне, майндсет юрыстаў вельмі цяжка ўхапіць. Тут могуць быць самыя нечаканыя для нас Але для павароты. простых людзей. Вот для нормальных, ведаеш, вот мы вось, живем, працуем, так. ходим. Ладно, ці будзе Там. больш, вось, ці можа быць уцягнуты яго, ну, как бы, я не ведаю, не адбылося вось гэтага такога, таго, аб чым папярэджваў Зеленскі, не лезь глыбей, чым ты ўлез. Вось, як ты Значыць, думаеш? тут зноўку, вось і тыя ж апеляцыі Зеленскага, яны даюць ілюзію самастойнасці вось гэтай палітычнай фігуры. Ага. Я маю на ўвазе не Зеленскага, канешне, пры гэтым, а адрасата вось гэтых заяў Зеленскага. І тут не тое, што ён вырашыць. Зразумела, што для яго Беларусь там, што адбываецца, летяць дроны, ракеты у Беларусь не летяць, гэта пытанне іншае. Першае пытанне гэта наколькі гэта патрэбна Расіі. Удзел ці не ўдзел Беларусі ў вайне. Заложили палец. Ну, России потребно. Не. Не потребно. Навошта? Бензин пакуль ідзе, паліва ідзе. З Беларусі без паліва няма вайны. Так што Лагічна. тут да апошняга трэба трымацца дзеля таго, каб беларускія НПЗ працавалі, пампавалі вось гэтую кроў вайны ў Расію. А гэта табе не 2500 кіламетраў да Омска, гэта... Так, хоць зноўку, канешне, аб'ёмы могуць быць не зусім задавальняючымі Ну, для окей, Расіі не, Расіі. а каму тады? Самому Лукашенку. Лукашенку не, Лукашенку трэба адно, каб ён быў у расійскім палітычным поле, каб у яго захоўваліся перспектывы на крамлёўскі пасад. Всё. Вось больш яму нічога не трэба. Дык окей, дык можа тады каварнаму захаду трэба, каб Беларусь улезла ў вайну? Так, як кажуць увесь час, що нас витягують. Вось яны там, да, агрэсіўныя, дэманструюць. Насамрэч, ну так, Правакуюць вельмі цікава. Канешне, у нас міралюбівую Беларусь. натаўская ваеншчына. А калі сур'ёзна, да. Канешне, нікому не патрэбна вайна. Ну, скажем так, у большасці разумных людзей вайна не патрэбна, бо яна не прыносіць ні эканамічнага нейкага, скажем так, прыбытку, не прыносіць палітычнага прыбытку, мала каму прыносіць. Это задавальняе толькі своеасаблівых людзей. Вось, но бывае, калі псіхіка чалавека так перашчоўкне і вось, ну, воевать. Вось так пачалася Першая сусветная вайна. Ніхто ж не верыў. Все думалі, чалавечы розум ужо настолькі развіты, настолькі усімагутны, што вайну ён просто не дапусціць. Да, кронпрынца ўзарвалі ні першага, ні апошняга, як кажуць. Час толькі тэрарыстычных была, так. Высветлілася, што так, ёсць такія, ну, не хочацца казаць, дробненькія крыўды, но ёсць тыя іскаркі, якія могуць падпаліць самае разумнае грамадства. І вось цяпер так мы стаім, уласна кажучы, на гране вось гэтага падпалу больш шырокай вайны. Бо, уласна кажучы, ну, скажем, сумленна, не Украіна мэта Расія. Мэта Расія – гэта Еўропа. Гэта дамінаванне, гэта зноў вяртанне ў цэнтр сусветнай палітыкі, а дзеля гэтага расіяне разумеюць толькі адзін метад. Гэта вайна, гэта экспансія, гэта дамінацыя. Ну, глядзі, пакуль Расія загразла ва ўкраіне, але тым не менш, вось апошнімі днямі все больш з'яўляецца чутак у сацыяльных сетках, пішуць пра тое, што зараз Расія ударыць тут і па Польшчы, і па балтыйскіх краінах. Усё, канешне, гэта з Беларусі. Навошта гэта робіцца? Ці гэта такое іпсо, каб tutaj трошки распаліць гэту сітуацыю? Бо я асабіста не веру ў тое, што Расія наважыцца ударыць па Польшчы. Хутчэй, можа краіны Балты, можа. Нагаўпіў, скажуць, канкрэтны Так. кірунак. Ну, канешне, мы ўсе знаходзішся ў Варшаве, на гэта спадзяемся, куды падзецца. Калі вось у мяне на пачатку яшчэ паўнамаштабнага ўварвання запытвалі, Расіі навошта, бо відавочна ж самагубства. Вось гэта ўварванне ва ўкраіну. У Расіі, вось зноўку, цудоўная паралель з судэтамі 38 год. Бо штаб вермахта папярэджваў Гітлера, куды ты лезеш. У нас няма магчымасцяў ваяваць. Але ж вельмі хацелася. І ён, гэты самы Гітлер, ён знайшоў болевую кропку Еўропы, што Еўропа не хоча паўтору Першай сусветнай. Вось на гэтым можна граць. І тое ж самае Расія. Яна грае на тым, што Еўропа не хоча ваяваць. І таму Расія ўвесь час дэманструе сваю гатоўнасць ваяваць, і болей за тое, яна сапраўды ваюе. І гэта зноўку, гэта разлічана на грамадства і на палітыкум Еўропы.
что громадство, глядите, не, мы не хочем, там, мы не агрессивные, мы милые, поглядите, який у нас балет, який у нас пригажуни у кокошниках. Мы милые люди, но ваши политики тягнуть вас у войну. Это вельми добра бачно по социальных сетевых теперь. І тут на гэтым тле гучыць інфармацыя, быццам бы Зеленскі паставіў задачу перад СБУ за 40 дзён прымусіць гэтага агрэсара Расею і хаўруснікаў да міру. Як ты ўспрыняў гэты сігнал, наколькі, ну як мне так цікава, ці рэалістычна гэта? 40 дзён это вельмі класна, якраз у верасні ўжо быў бы мір. Ось знову пытання, які мір, так? Бо у Росіі, яшчэ раз паўтаруся, мэта не Украіна, у яе мэты больш далёкасягальная. І таму, калі ёй дазволяць атрымаць нейкую перадышку, тады гэта будзе кепска. Гэта, ну, пару-тройку год, і ўсё роўна мы вернемся до таго месца, на якім спыніліся цяпер. Спынемся праз 40 дзён, крыху меней. Вось тут гэты канфлікт, гэтая вайна, яна мусіць завяршыцца так, як завяршылася Другая сусветная. Пабудовай новай трывалай сістэмы парадку і бяспекі. Але гэта падчас Другой сусветнай здолелі рэалізаваць толькі цалкам знішчыўшы вось гэтую падставу агрэсіі вайны. І не магу цябе не запытаць, ты ўжо трошкі закрануў у нашай размове вось гэты артыкул у The Economist Мельнічэнкі, падводзячы акурат да таго, што ты кажаш, новая сістэма бяспекі. І чаму агулам з'явіўся зараз гэты артыкул, каму ён патрэбны, апублікаваны в Economist? Не выпадковае выданне, вельмі ўплывовае, так? Што кажа гэта тэорыя і каму яна патрэбная? Яна патрэбна, вось, як Анатоль казаў, ПСО. Гэта з той жа серыі, што і пагрозы ядравых удараў, уварвання там акупацыі невялікай тэрыторыі у Еўропе, у краінах Балтыі ці ў Польшчы. Гэта ўсё ўздзеянне на палітыку і на грамадства. Мы добрыя людзі, мы не хочам ваяваць, вось мы вам прапануем такую схемку. Схемка, ну, хто чытаў гэты артыкул, той бачыў, што гэта за схемка, гэта нічога прынцыпова новага ў параўнанні з тым, што было там у 14-му, 22-м годзе і ў любыя іншыя гады. Гэта патрэба Расіі ў дамінацыі. Вось падпарадкуйцеся нам, аддайце нам, што мы хочам у дадзены бягучы момант, потым у нас з'явяцца новыя апетыты, не сумнявайцеся. Вось пра гэта гаворка. У мяне ўзнікае на самай справе вось тут думка такая, што яны не хочуць, каб іх аддалі. Яны проста хацелі, каб іх публічна лічылі моцнымі. Тут не толькі каб лічылі, канечне, гэта вельмі істотны чыннік. Так, паважаюць нас, паважаюць, но плюс яшчэ баяцца. Так. Вось гэта ключавое. Баяцца, і зараз з'яўляецца таксама інфармацыя пра тое, што Расія, мабыць, нават з Кітаем могуць спалучыцца і зрабіць такую глобальную вайну. Ну, мы, карацей, замахнуліся. Ведаеце, гэта насамрэч такі начны кашмар. Не тое, што яны спалучацца, но яны будуць дзейнічаць. Другая сусветная, так? Мы-то бачым толькі еўрапейскі тэатр баявых дзеянняў, насамрэч ціхаакіянскі тэатр баявых дзеянняў быў куды больш маштабны. Вось калі Кітай распачне баявыя дзеянні там, у азіяцка-ціхаакіянскім рэгіёне, то, канечне, перафарматаванне свету будзе, ой, як імаверным. У вельмі высокай ступені. Калі рысаваць нашу траекторыю размовы на мапе, мы там. А я хочу пра Лукашэнку запытацца. Ці ёсць, вот важнае пытанне, пагадзіся, ці ёсць яго нейкі шанец адарвацца ад Расіі? Коротка, бо мала часу. Лукашэнкі ці ў Беларусі? Лукашэнкі ў Беларусі. Лукашенко, па-першае, не збіраецца адрывацца ад Расіі, бо ён і ёсць Расія. Вось давайте гэта прымем нарэшце. Ну не, я нават не веру, што мы адкінем гэтую версію, што Лукашенко самастойны. А ў Беларусі? У Беларусі, канешне, ёсць. Вось з гэтага мы пачыналі, што у еўрапейцаў пачынае фармавацца новы погляд на Беларусь. Як на суб'ект, як на частку еўрапейскай цывілізацыі сапраўды. Ну, калі мы ўжо размаўляем там у кантэксце цывілізацыю, як расейцы гэта любяць. І вось тут у нас, канешне, з'яўляецца шанец. Яшчэ гады 2-3 таму у нас гэты шанец быў ніякі. Шчыра кажучы, нас усё ж такі разглядалі як частку Расіі, неадымальную. А цяпер, зноўку, падзякуем усё ж такі нашым дэмакратычным сілам, якія ездзяць па гэтых канферэнцыях,
па гэтых Яны ж там самітах. нічога не робяць. Вось табе і адказ на пытанне, навошта яны ездзяць. Вось для гэтага і ездзяць. Суб'ектнасць нашу павышаюць просто. Анатоль, цудоўная ідэя, цудоўная выснова. Вось навошта нам... Класны фінал нашай размовы. Дзякуй вялікі, Евген, што завітаў да нас. Сёння абмеркавалі важныя пекучыя праблемы і дадалі трошачкі аптымізму, які нам зараз так неабходны. З намі быў кандыдат гістарычных навук, палітолог Евген Красулін.